Хаю! Папирус. Безобличный гигант. На початку Сокол Гор, бог святла, і Сет, бог зла, змагалися за владу над Єгиптом. Рада богов вирішила вигнать Сета, а Гора зробить першим фараоном. Тисячі годів фараони зміняли один одного. Але Сет планував отпомстить. Ён зняволив Гора, замкнувши його у магічним саркофагу у глибині змрочної піраміди Омбас. Після страти заступництва Гора, Єгипет застався покинути на волю Сета і його прислужника Акера. Боги вибрали Папіруса, молодого рибака, каб ён знайшов потаємну браму Омбаса, визволив Гора і вернув Єгипту мир. За зялёнымі берагамі Ніла працягнулася гарачая пустэльня, землі жудаснага бога Сета. З часу, калі туды выгналі Сета, пустэльня пагражае паглынуць увесь Єгипет. Ну вось, трэба будзе тлумачыць. Ну, Папірус, твої нерви уже у парадку? Прабач, я би у кепським настрої. Але часами мені просто необхідно утячи від гэтых церемоній. Може, і со мною тобі не йомка? Ні-ні, просто поміж церемоніями треба ще супростоять злим силам Сета, а потім знайти браму Омбаса. Няужо обранник богов стратив віру у себе? Здається, гэта для мене замнога. Я ж просто бідний... Маленький рибак, ведаю. Але ти не один, Папірус. О, Гор! Погляди, что наближается! Худшей! Сховаемся за той скалой! Але кони! Гор! Глянь! Сфінкс з тваром гієни! Як він тут опинувся? Треба відшукати колясницю. Становиться темно. Папірус! Папірус! З далёкіх мясцін сноў я прыйшоў маліць цябе аб дапамозі, Папірус. Толькі ты здольны вызваліць базальтавы горад. Я буду чакаць цябе каля сфінкса гіены. Але галоўнае, Папірус, ты мусіш прыйсці адзін. Разумееш? Адзін! Шэпсі, вяртайся! Гэта не месца для гульняў, а палац фараона. Вітаю, ція!
Привітання, високородна принцеса. Нечасто тебе тут убачиш. Ці принцеса злодею прийшла поплести дівочі плетки? Ми прийшли убачить папіруса. По правді, ми просто проходили мимо, а Шепсі затягнув мене сюди. Ну що ж, тоді як скажеш. Папірус, тут дві принцеси зачекалися тебе. Посмієш марудить далей? Папірус, уже поздно навіть для такого Соні. Ой, Сіда, що? Быцем была бойка. Что могло стариться с папирусом? Нікого. О, багі, ад гэтага сфінкса дрыжыкі па скуры. Я чакаў цябе, папірус. Хто ты, стары? І навошта столькі таемнасці? Як шмат пытанні, о, дзіця, блаславёнае багамі. Але часу мала. Ідзі сюды. Не бойся сляпога старога. Я Мутеса, кароль некалі квітнеючага базальтавага горада. Але аднойчы страшны праклён паў на мой горад і мой народ. Толькі ты можаш выправіць жудасную памылку. Толькі ты, улюбёнец багоў, можаш трапіць у храм безаблічнага гіганта, перасекчы палымянае кола і разбіць праклятую вазу. Безаблічны гігант? А за тваю дапамогу і я дапамагу табе. Я ведаю шлях да брамы Омбаса, да змрочнага каралеўства бога Сета. Да брамы Омбаса? Так, але спачатку паабяцай, што зробіш усё, каб выправіць несправядлівасць. Прыслухайся да сэрца, папірус. Я згодны, стары. Прыглядзіся да свайго першага праціўніка. Кажуць, каб перамагчы гіену, трэба бясстрашна глядзець ёй у вочы. Возьми меч, папірус, и рыхтуйся ударить. У тебе будет только мгненье, как пробиться до сердца каменя. Небу, дай мне сил. Хутка, папірус, у базальтовый город. Мой народ чакая выратавання. Так, запрашаем у базальтовый город, маленький рыбак. Великие боги, это Анубис! Не бойся, папирус, заплющи в очи и не гляди на его. Ясно. Малпа? Малпа? Так. І як завуць гэту шпаркую малпачку? Шепсі, ідзі на двор. А, так. Шепсі, хадзі сюды, Шепсі. Што гэта ў цябе? Чорны пясок. Гэта пясок з пакоя папіруса. Быў каля ложка. Я бачу сфінкса. Сфінкса з галавой гіены? О, так! Сфінкс у пустэльні! О, гор! А цяпер завершы місію, папірус. Я не магу з табой пайсці, але мой дух правядзе цябе да храма. Помні пра сваё абяцанне. Я стрымаю яго, Мутеса. Чакай! Заходь у базальтавы горад! Ідзі, папірус, ідзі! І
Я з тобою. Ні, Тія, тобі лепш застатися тут. Коли папірус вернеться, скажи, що я пішла шукати його до сфінкса у пустельню. Коли знайду дорогу. Єдьма! Давай, Шепсі. Іди за йою. Відок так собі, але вибору нема. Наперед, папірус. Шагоб тобі пужаться кам'яних живіл. О, гор! Мне не пройти! Это магичные гиены! Мне не справиться с усими! Бедный рыбачок. Акер повинен допомогчи. Воу! Упевнена, что сфинкс был неде тут. Великие боги! Ой, Сида! Навод, коли я выберуся, то не пройду мимо этих страшных гиен! Что за дивный город? А не души? Вітаю, народ Базальта. Ваш король Мутеса прислав мене. Моє ім'я Папірус. Я прийшов визволити вас від прокльону. І... але... Ой, Сіда! Нехто кричить? Не може бути. Шепсі? Хучей, гэта шанс адсюль выбрацца. Вялікія багі, надта дзіўны спосаб прывітаць гасцей. Здаецца, яны хочуць, каб я зайшоў у храм. Я ведала, что ён недалёка. Безоблічный гигант! Напевно, бог? Только ты, улюбенец богов, можешь трапить у храм безобличного гиганта, пересекши полымяное коло и разбить проклятую вазу. Помни свое обещание. Египетские боги, да поможите! Ты проиграл, Папирус. Проиграл. Твой план спрацавал, Акер. Сустракай свой лёс, Папирус! А, великие боги!
Что? Гэта Сет, жудасны бог! Гаспадар тенял! О, гор, что я нарабил! Як ты посмел порушить волю богов, Папирус? Але я только хотел допомогши старому! Молчи, смиротный, на колени! Гэты город проклятый, яго жыхары были прислужниками Сета. Ихние тени осуджены на вечные блуканни, але ты... Ты посмел вызволить город от заслуженного покарання. Гэта была пастка, я трапіў у пастку. Старый подманул мяне. Теперь покарання богов спастигне и тебе. Гэтае стварэнне трымае фівы ў страху ўжо некалькі дзён. Трэба даць рады візір Назімонту. Разумею ваш непакою, фараон, але звера не спыніць. Выконвайце. На гэтым усё. Як пажадайце, о фараон Мерэганра. Теці, дзіця маё, ты такая сумная. О, бацька, як мне не хвалявацца? Папірус знік 5 дзён таму. Папірус зусім як той звер, нястрымны. Але ён хаця б жывы? Толькі багі ведаюць адказ. Цярпенне. Магчыма, ён мае прычыну не паказвацца. Просто не магу паверыць, што ён знік назаўсёды. Багі не могуць пакінуць яго. Не хвалюйся, ён вернецца. Ён любіць быць патрэбным. Усе толькі і гавораць пра пачвару. Хто ідзе? Вось фіванская пачвара. А яна цябе напужала. Вяртайся, адкуль прыйшла. Можа, пачвара мае дзетак? Калі так, я б паглядзеў на сямейства ў зборы. Мой выратавальнік. Што такое, Шэпсі? Нешта здарылася? У мяне такое пачуццё, быццам тут нехта ёсць. Я магу застацца на ноч. Дзякуй, Тія. Можаш пераначаваць у пакоі Папіруса. Дабранач, Тія. Дабранач, Тэці. Малю ціха, Тэці. Не бойся, гэта я, Папірус. Вялікія багі, Папірус! Што здарылася? Я ўсё растлумачу, але Тэці, калі ласка, дапамажы. Гэта ты! Ты звер, што трымае фівы ў страху! Гэта ты! О, гор, клянуся, я нікому не нашкодзіў. Я блукаў колькі дзён і стомлены, цяпер ты – мая адзіная надзея. Тое, што Папірус вызваліў пакараных, наклікала гнеў багоў і на яго. План Акера здзейсніўся. Трэба нешта рабіць, Ратафер! На жаль, Тэці, толькі багі могуць адмяніць тое, што зрабілі. Прашу цябе, Ратафер, мусіць быць спосаб! Існуе рашэнне, але гэта вельмі небяспечна. Ты ведаеш, я дам жыццё за Папіруса. Ты мусіш адправіцца на востраў багоў, дзе будзе суд над Папірусам. Найвышэйшы трыбунал? Вазьмі месяцовы камень. Калі дасягнеш божых варот, ён загарыцца полымем. Але асцярожна, Тэці! Ён павінен увесь час быць у чалавечых руках. Але як мне трапіць на востраў? Ніла днясе цябе туды, куды трапляюць праз месяц. Праз месяц? Што ты маеш на ўвазе? Ідзі. І зразумееш. Не, Ратафер, гэтага не будзе! Спыні іх, птушка цемры! Thank you.
Гэта ўсё, што сказаў Ратафер. Так. І што камень не мусіць пакідаць чалавечых рук. Ясна, як і заўсёды. Ой, Сіда! Камень! Ён зяе і награваецца! Пэўна, мы недалёка! Глядзі! Адбітак поўні на вадзе! Ай! Камень пячэ! Аддай мне! О, гор! Ты стаіш на месяцы! Гэта божыя вароты, пра якія казаў Ратафер. Яны вядуць на востраў багоў. Теці, хай багі табе дапамогуць, але вяртайся хутчэй. Камень апякае мне рукі. Я – нашчадак гора, дачка бога на зямлі і фараона дзвюх краін. Я – жрыца Ісіды, прашу суда вялікіх багоў. Теці, прашу цябе, хутчэй, калі ласка. Хай Маат, багіня праўды, пачуе маю просьбу і скліча найвышэйшы суд. Тваю просьбу пачулі, дачка Мірэнра. З чым ты прыйшла да багоў? О, гаспадары сусвету, творцы зямлі і неба, я прапаную сваё жыццё ўзамен на просьбу. Тваё жыццё? Лічыш, тваё становішча дазваляе? Ты на сходзе багоў, тваё жыццё і так у нашых руках. Теці, дачка фараона, я цябе ведаю. Мая дачка Небу твая заступніца. Я выканаю тваю просьбу, не адабраўшы жыцця. Але одна просьба под забороной. Вертанне папірусу чалавечага аблічча, гэта неадхільна. Але папіруса падманулі, ён трапіў у пастку і не заслужыў кару. Ты смееш аспрэчваць рашэнне багоў? А цяпер, прынцэса, назаві сваё жаданне. Себек, бог моцы і гонару, які згадзіўся выканаць просьбу, вось яна. Прашу, каб усе егіпцяне страцілі чалавечае аблічча і сталі монстрамі, такімі як папірус. Ну, Себек, здаецца, гэта смяротнае абдурыла цябе. Спадзяюся, табе стане мудрасці адмяніць рашэнне. Няхай так, я абяцаў. Гэта прынцэса ўпартая, як і мая дачка. Вялікія багі! Теці! Атрымалася, папірус! Мы вызваліліся з пасткі Сета! Ты паранены? Нічога! Пралятала адна з сетавых пачвар! Нарэшце наш рыбачок да нас вярнуўся! Ніхто мне нічога не кажа. Што за загадкі? Ну, бачыш... Гэта доўгая гісторія. О, знаю, сакрэты багоў не для мяне. Але я разумею, што ёсць сувязь між табой і монстрам. Ён знік, як толькі ты вярнуўся. Значыць, так пажадалі багі? Дзякуй багам. Больш мне нічога і не трэба. Хадзем, Шэпсі. Тія! Так. Дзякуй, што была тут. Но мы ж прынцэсы. Спадзяюся, хутка цябе ўбачыць. А гэта вырашаць багам і майму сябру Шэпсі. Мультфільм агучаны студыяй Гаварунбай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі.